Зоопарк у галаве. Великапостныя рэкалекцыі на радыё Марыя. Супакой добра сябры, мяне завуць айцец Евген Голуб, і гэта чарговая серыя «Зоопарк у галаве», рэкалекцыяў, падчас якіх мы палюем на розныя духі зла. Бачым, што ў нашым зоопарку, у нашай калекцыі гэтых духаў, іх усё болей і болей. І можна заўважыць такую цікавую рэч, што калі параўнаць вось гэты спіс Евагрыя Пантыйскага і спіс галоўных грахоў, якія ў нас з 6 стагоддзя, дзякуючы Рыгору Вялікаму, бачым, што не толькі колькасна адрозніваецца, што ў Евагрыя 8, а там 7. Мы з вами ўжо сёння перакрочылі гэтую лічбу, бо яны яшчэ і колькасна адрозніваюцца. І ў спісе грахоў галоўных ёсць такі грэх, якога няма у Евагрыі. Гэта абумоўлена не столькі тэалогіяй, колькі сацыялогіяй. То бок тым, што жыццё манаха на пустыні адрознівалася ад жыцця звычайнага гараджаніна ў часы 6 стагоддзя, ў часы Рыгора Вялікага. І сёння пагаворым з вами пра такі цікавы створ, апошні з гэтых усіх створаў, пра інвідзію, або як грэкі называюць фтонос. Што гэта за створ такі? Фтонос па-грэцку бярэ пачатак ад корань гэта слова, ад слова гніць. Гэта гніенне, гэта то, што раскладаецца, то, што раскладае знутры, нішчыць знутры. А інвідзія бярэ пачатак з двух словаў. Ін, гэта значыць у, альбо на, і відзія глядзець. Што мяне змушае вельмі прыстальна глядзець? Што мяне знутры развалівае? Што заставляе мяне хацець, каб таксама развалілася дабро майго бліжняга? Пагаворым сёння пра зайздрасць. Некаторыя менавіта яе, зайздрасць, інвідзію, лічаць прычынай грахоў. Таму што Святое Пісанне кажа, што грэх праз яе ўвайшоў у свет. Яна не хоча табе нешта даць. Гэта самы марны з грахоў, гэта самы марны з гэтых духоў зла. З тая прычына, што она не хоча даць табе, она хоча забраць у таго, у каго ёсць. Сэнс зайздрасці не ў тым, каб я меў штосьці, што мае іншы чалавек. Сэнс зайздрасці ў тым, каб я не меў больш, чым іншы чалавек. Гэта сабралюбства гэтым займаецца. Сэнс зайздрасці ў тым, каб той, хто мае, не меў. І тады я буду шчаслівы. Калі той, хто мае, перастане мець. І калі мы з ім будзем, в прынцыпе, у гэтым падобны. Я не маю, і ён не мае, усе шчаслівы. Зайздрасць дзейнічае такім чынам, што спачатку я бачу, што мае хтосьці, пасля я ацэньваю сябе з ім, і пасля я хачу, каб ён гэтага не меў. Гэта гісторыя Каіна і Авеля. Калі Каін убачыў то, што Бог прыняў ахвяры Авеля, у гэтай гісторыі Авель увасабляў сабой намадаў, ізраільцянаў, праз гэта хацелі паказаць, што Бог да іх добра ставіцца, а Каін увасабляў усіх жыхароў гэтых вялікіх полісаў, вялікіх гарадоў, цывілізацыю, Месапатамію і так далей. Вось гэта такая гісторыя яшчэ як бы дыдактычная, але важна, што калі мы ўспомнім як гісторыю сямейную, Каін бачыць, што Бог брата любіць. Каін пачынае сябе параўноўваць з братам на некарысць сваю, хаця Бог толькі з Каінам размаўляе. І Каін у пэўным моманце хоча брата забіць, каб і ён не меў таксама, таму што як-то хтосьці будзе мець, а я мець не буду. У гэтым дзейнічае зайздрасць, і гэтым яна атраўляе нас. Яна накіравана як бы на знешняе, не дазваляе нам бачыць сябе, калі дазваляе, то заўсёды ў негатыўным, нейкім некарысным святле. Мы не хочам глядзець на сябе, хочам глядзець на таго, хто мае, гэты мае гэта, гэты мае гэта, ага, гэта. Вот файна было б, каб яны гэтага не мелі. І тады я буду, в прынцыпе, не горшы ад іх. Вось гэта дух зайздрасці хіба самы шкодны з усіх гэтых духаў, таму што хоча раніць адначасова і таго, хто хварэе зайздрасцю, і таго, на каго эта зайздрасць накіраваная. Фома Аквінскі, наш святы, акрэсліваў 3 ступені зайздрасці. Першая ступень – гэта спроба прынізіць таго, на каго зайздрасць накіраваная, таго, каму мы зайздросцім. Другая ступень – гэта радасць з яго няшчасцяў, альбо сум з таго, што не атрымалася. І трэцяя ступень – гэта нянавісць. Так бы зайздрасць нараджае злосць, спрэчкі, разлад, радасць чужога гора. Пра гэта казаў таксама Рыгор Вялікі. І каб паказаць, як раніць гэты грэх, каб паказаць, як нішчыць гэты грэх, звернемся да нашага добрага знаёмага Брейгеля старэйшага. У яго гравюры зайздрасць выяўлена як такая старуха з аслінымі вушамі,
і гэта сімвалы глупства з змеямі ў валасах, і гэта адносіць нас да гаргоны медузы, да, на которую калі палядзеш, то адразу все камянілі, і гэтыя змеі кусалі гэтых людзей. І гэтая зайздрасць што робіць? Яна грызе ўласнае сэрца. Она есть уласнае сэрца. Вакол яе разлад, вакол яе сабакі не могуць падзяліць косткі, людзі б'юцца, сяляне і так далее. Вельмі сатырычная праца Брэгеля старэйшая, які паказвае, што зайздрасць усё нараджаецца. Што менавіта зайздрасць, яна нішчыць усё вакол. Там такія ўсё дамы з трэшчынамі, такія пабітыя, нішчыць увесь гэты свет навакольны, але нішчыць перш за ўсё і з'ядае таксама таго, хто яе пускае ў сваё сэрца. Так што ж нам зрабіць, дарагія, каб не паўтарыць памылкі Каіна? Што нам зрабіць, каб эту зайздрасць не пусціць у сябе? Што ж нам рабіць супраць зайздрасці? Касцёл падае 4 сродкі. Першы з іх называецца па-грэцку синхайро. Это сарадаванне. Магчымасць радавацца з. Як это дзейнічае? Калі ты бачыш, што хтосьці маладзец, то скажы яму брава. Як бы табе цяжка не было. Скажи ему браво і назови добром тое, што добрае. Не трэба хваліць на выраст, бо это таксама грэх. Ось, калі ты называеш добром добрае, ты у сабе праводзіш канкрэтную мяжу, стаеш у праўдзе, это праўда святло, якая не дае вось гэтай цемры зайздрасці, таму яду зайздрасці цябе нішчыць. Другая рэч — гэта любоў. Агапе. Любоў, которая выходзіць на сустрач, любоў, которая выходзіць з зоны комфорта. Яшчэ святы Павел піша ў пасланні да карынцянаў, што любоў не шукае свайго, не зларадствуе, не шукае зла. Зайздрасць шукае зла, любоў адваротная, вось антыпод для яе. Калі я люблю, не думаю пра сябе, я не параўноўваю сябе. Калі ты любіш, калі ты ўсёй душой хочаш дабра для другого чалавека, ты не параўноўваеш сябе з кімсьці. Ты гатовы на нейкія розныя ахвяры, дробныя і большыя. Трэця рэч — это споведь. Споведь у кантэксце сакраменту, таксама споведь — это магчымасць прызнацца чалавеку, што ты яму зайздросціш. Вельмі складаная рэч, але зайздрасць вельмі хітры грэх. Ён жыве ў цемры, як большасць з гэтых духоў зла, любіць паўзмрок. Прабачце, і калі ты з гэтага паўзмроку выцягваеш вось эту інвідзію, яна пачынае кукожыцца ад святла. Яна пачынае святла баяцца, ад святло яе нішчыць. Калі ты кажаш, я тая зайздрушчу, ты ў праўдзе стаеш перад сабой. Яна ўжо не мае ніякага доступу да цябе. Калі ты кажаш, вау, які ты маладзец, як я б хацеў бы так, як ты. Это вельмі складана для нашай гардыні, для нашай эгоізма. Але ў гэтым моменце гэтая зайздрасць памірае. І чацвёртая рэч — гэта дзякаваць, быць удзячны. Калі ты удзячны, ты бачыш добро. Калі ты бачыш добро, ужо няма месца на гэтую пустку зайздрасці. Калі ты бачыш добро, то адбываецца тое самае, калі ты хваліш чалавека. Ты яго заўважаеш, і ты разумееш, што добро само па сабе з'яўляецца добром. Оно не патрабуе прыналежнасці да кагосьці, што добро лепшае за яго нябыт. Меў рацыю Евагрый, што на пустыні зайздрасці месца няма, таму што там ужо пуста, таму што там няма лепшых і горшых. І часамі трэба на эту пустыню пайсці, і часамі Бог нам дае такую пустыню і пазбаўляе нас шматлікіх рэчаў, каб мы усведамілі сабе вартасць простых рэчаў, таго, што маем, каб не параўноўвацца сябе з іншымі людзьмі. Таму што ў горадзе, там, дзе шум, там, дзе магчымасці, там, дзе ўсяго багата, там ёсць заўсёды момант такі, што хтосьці мае лепшы, хтосьці горшы і так далей, у плане духоўным, у плане матэрыяльным. Таму, магчыма, час ад часу варта пайсці на пустыню, каб на гэтай пустыні усведаміць сабе, што тое, што я маю, ужо дар. Што мне не трэба параўноўвацца, каб быць. Што мне не трэба асягаць, дзякуючы параўнанню з другім чалавекам, сваю вартасць, яна ўжо ў мяне ёсць. Няхай благаславіць нас Бог Всемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Зоопарк у галаве. Великапостныя рэкалекцыі на радыё Марыя.